3 верасня аўторак у эфіры Белсат-Зум Віталь Бабін цягам найбліжэйшай паўгадзіны разам з вами і сёння ў нас. Лукашенко рыхтуецца да прызнання перад будучымі выбарамі. У Менск едуць міністры краінаў Еўразвязу. Владимир Путин з візітам у Манголіі. Улады гэтай краіны не толькі не арыштавалі прэзідэнта Расіі, але і самі яго запрасілі. Траціна беларусаў хоча збліжэння з Расіяй. А што яшчэ паказала новае апытанне Чэтэм Хаус? У Беларусь прыедуць еўрапейскія дыпламаты, прынамсі гэтак сцвярджае міністр замежных спраў нашай краіны Максім Рыжанкоў. У лістападзе ў Менску мае адбыцца міжнародная канферэнцыя, прысвечаная барацьбе з нелегальнай міграцыяй. Удзел у падзеі нібыта пацвердзілі ўжо некалькі калегаў Рыжанкова з краінаў Еўрапейскага звязу. Паводле кіраўніка лукашэнкаўскага МЗС, мэта канферэнцыі аб'яднаць прадстаўнікоў усіх зацікаўленых бакоў ад суседзяў Беларусі да дзяржаваў Еўразвязу і СНД. Рыжанкоў падкрэсліў, што Беларусь актыўна імкнецца да аднаўлення міру і стабільнасці ў Еўропе і гатовая да пошуку кампрамісаў. Афіцыйны Менск плануе агучыць на канферэнцыі захады, якія краіна ўжо робіць для супрадзення нелегальнай міграцыі. У МЗС Беларусі выказалі надзею, што ўдзел у абмеркаванні возьмуць усе зацікаўленыя бакі, уключаючы прадстаўнікоў Беларусі, Польшчы і Еўрапейскага звязу, што дасць магчымасць знайсці агульныя пункты ўзаемадзеяння і сесці за стол перамоваў. З намі на сувязі Андрэй Ягораў, палітолог. Спадар Андрэю, вітаю вас. Добрый дзень. На ваш погляд, прадстаўнікі якіх еўрапейскіх краінаў могуць прыляцець у Менск, апрача міністра замежных спраў Угоршчыны Сіярто? Ну, я думаю, что зарано зараз сказаць, што нейкія міністры могуць прыляцець у Беларусь у тых умовах, якія ёсць сёння. Калі гэта і будзе, то гэта стане вынікам нейкіх нефармальных перамоваў паміж Еўрапейскім Саюзам і Беларусю, тому што Еўрапейскі Саюз арганізуе узгодненую палітыку, і тут я не думаю, што хтосьці з міністраў самастойна можа вырашыць, акрамя, канешне, такіх крокаў, як можа зрабіць Венгрыя, хто-небудзь іншыя мог бы зрабіць без кансультацыяў з Еўрапейскім Саюзам разам з іншымі міністрамі такі крок. Таму я не думаю, што гэта так вот проста адбудзецца. То бок дзеля гэтага трэба будзе падрыхтаваць уласна гэтую сустрэчу ў Менску, а якім чынам уласна можа гэта адбыцца, пры якіх умовах яны могуць прыехаць? Яны могуць прыехаць пры ўмове таго, што будуць дасягнуты пэўныя дамоўленасці, яны могуць быць нефармальныя, але з хаця б нейкімі сімвалічнымі крокамі насустрач у камунікацыі з Еўрапейскім Саюзам, дзе будуць вырашаныя нейкія крытычныя пытанні. Прыпыненне хаця б там міграцыйнай праблемы крызісу на мяжы, вызваленне шэрагу наступных палітычных вязняў, хаця б узнаўленне кантакту з тымі, хто знаходзіцца ў рэжыме інкамунікада, як бы ў турмах. Тады, можа быць, у нейкім абмежаваным рэжыме Еўрапейскі Саюз можа даслаць сваіх прадстаўнікоў. Я не думаю, што это ўзровень міністраў адразу будзе, але, магчыма, нейкае кола нефармальных такіх перамоўшчыкаў можа прыехаць. Мне падаецца, што фармальны кантакт на ўзроўні міністраў увогуле гэта вельмі складана і цяжка мне уявіць, што такое можа адбыцца. Але што, уласна, на што спадзяецца афіцыйны Менск, на ваш погляд? Бо ўжо ініцыятыва Белпол паведаміла пра тое і знайшла чарговае пацверджанне, што будучыя прэзідэнцкія выбары маюць адбыцца ўжо на лета 23 лютага. Ці Лукашенка тут не спрабуе, у тым ліку, легімітызаваць свой рэжым на захадзе вось перад гэтымі выбарамі, дзякуючы гэтай канферэнцыі? Конечно, яны спрабуюць знайсці розныя крокі па тым, каб падвысіць сваю суб'ектнасць, знайсці іншыя апірышча, акрамя Расіі, таму што яны адчуваюць сітуацыю поўнай ізаляцыі і пагрозы, што ў выніку таго, што як бы не скончыўся канфлікт на Ўкраіне, яны могуць стаць такім падарункам для Пуціна. І тут проста гэтая сітуацыя, у якой зараз знаходзіцца рэжым, вымушае іх шукаць іншыя апірышча, іншыя контакты, у тым ліку і ўзнаўленне контактаў з Еўрапейскім Саюзам. Але у той сітуацыі, у якой ўсё знаходзіцца, у рэжыме санкцыяў за парушэнне міжнароднай бяспекі, перш за ўсё, пры адсутнасці колькі-небудзь сутнасных крокаў па змене сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі, наўрад ці можна спадзявацца, што яны
кагосьці могуць таким простым чынам падмануць. То бок мы спачатку ствараем міграцыйны крызіс сваімі ўласнымі рукамі, а потым як бы завём міністраў еўрапейскага звязу на канферэнцыю па вырашэнні крызісу, які мы ўласнымі рукамі стварылі. Ну камон, ну там же таксама не дзеці сядзяць. Раней урад Польшчы вылучаў свае патрабаванні афіцыйнаму Менску. Гэта спыніць акурат мігранцкі крызіс на мяжы з еўразвязам, гэта вызваленне Анджэя Пачобута, журналіста, а таксама выдачы забойцы польскага жаўнера. Ці тут Александр Лукашенко, ягоны рэжым можа пайці на такія саступкі, каб прадстаўнік польскага ўраду наведаў афіцыйны Менск і вось уласна паўдзельнічаў у гэтай так званай канферэнцыі? Ну, я б сказаў, што ўсё можа быць. З боку рэжыма могуць быць і такія крокі. Там наўрад ці могуць быць крокі, якія сутнасна ўплываюць на сітуацыю ўнутры Беларусі, то бок нейкіх вызвалення там усіх палітзняволеных ці значнай часткі, ці вызвалення там усіх лідараў, якія сёння знаходзяцца ў турме. То бок не трэба чакаць такога кшталту жэстаў, але нейкія сімвалічныя жэсты, кшталту вызвалення Пачобута ці там прыпынення міграцыйнага крызісу, гэта тое, што можа быць зроблена беларускім рэжымам дзеля таго, каб важнага міністра еўрапейскай краіны трымаць на такі івент у Менску. Ці для Менска будзе дастаткова, калі уласна у сталіцу Беларусі прыедзе толькі адзіны міністр з Угоршчыны, і ці гэта паўплывае на нейкія перамовы аб хаця б частковым зняцці санкцыяў з афіцыйнага Менску, на ваш погляд? Не, конечно, это не паўплывае такая канферэнцыя ці нават візіт аднаго альбо некалькіх, альбо групы дыпламатычныя з еўрапейскіх сталіцаў Беларусі, это не паўплывае на зняцце санкцыяў непасрэдна. Але гэта можа ссунуць вось гэтую сітуацыю, у якой знаходзіцца адносіны паміж Еўрапейскім Саюзам і Беларусю, паміж там суседзямі Беларусі з боку Еўрапейскага звязу, просто скрануць гэта з мёртвай кропкі. Гэта можа ўплываць на пэўны пачатак такіх перамоваў, кансультацыяў, што можа мець наступствам працэс вызвалення палітычных зняволеных. А потым уже праз некаторы перыяд, калі ўсё ж такі стороны пабачаць, што бакі пабачаць, што можна ісці далей, то мы можем побачыць і нейкія больш сутнасныя крокі з боку Беларусі. Потому что пакуль што нічога не адбываецца, то бок мы бачым працяг там мінулай палітыкі, якая была, і на жаль, пакуль што гэтая палітыка не дае тых вынікаў, на якіх можна было б спадзявацца. А ці не служыць прыкладам для еўрапейскага звязу таго, што Менск становіцца на нейкі іншы шлях, вызваліўшы нейкую частку палітвязняў? І чаму тады міністр замежных спраў Беларусі Максім Рыжанкоў так упэўнены, што ўжо гэтыя дамоўленасці аб прыездзе асобных міністраў ужо ёсць і яны пацверджаныя? Яны вядуць кансультацыі. Тое, што у Беларусі няма еўрапейскіх амбасадараў, это не значыць, што няма кансультацыяў, якія вядзе беларускі МЗС з еўрапейскімі краінамі. І таму, магчыма, у іх ёсць там пэўныя спадзяванні, можа і абяцанні там ад некаторых краінаў, што яны прымуць удзел. І гэта дае падставу гаварыць такое, але пакуль што мне гэта выглядае больш на спекуляцыі, что у іх ёсць такое жаданне, яны просто выдаюць гэтае жаданне за рэальнасць, але пакуль што там нічога няма. Это як заўсёды у іх такая бравурная рыторыка, што ўсё добра і ўсё ідзе як трэба, але звычай гэта не мае ў рэальнасці такога увасаблення. Ці для Лукашэнкі сапраўды важна, каб яго прызналі на захадзе падчас будучых прэзідэнцкіх выбараў, як лічыце? Конечно, гэта для яго важна, але гэта настолькі ж важна, насколькі немагчыма без дэмакратычных выбараў. То бок без дэмакратычных выбараў не будзе ніякага прызнання. Ніколі не было прызнання Лукашэнка захадам пасля сфальсіфікаваных выбараў. Таму казаць пра прызнанне без рэальнасці дэмакратычных выбараў у Беларусі, без прысутнасці міжнародных наглядальнікаў, якія скажуць, што гэты працэс адпавядае дэмакратычным стандартам,
стандартам, ну іх не можа быць. Таму тут хутчэй у палітычным сэнсе гэтыя выбары могуць быць скарыстаныя Лукашэнкам для паляпшэння адносінаў з захадам. Магчыма, там мы побачым нейкія крокі па вызваленні палітычных вязняў, нейкія крокі па змяншэнню ўзроўня рэпрэсіяў, магчыма, нейкія там пашырэнне прасторы дзейнасці для там грамадскіх ініцыятываў арганізацый у Беларусі, але і гэта толькі уяўная там гіпотэза, якая там для чаго гэтыя выбары могуць быць палітычна скарыстаныя, але правесці гэтыя выбары так, каб яны былі прызнаныя там захадам, мне падаецца, на гэта у іх няма ні волі, ні духу, ні смеласці, ні просто палітычнага разумення, што як і навошта гэта рабіць. Калі ўсё ж такі еўрапейскія дыпламаты наведаюць Менск у лістападзе, ці гэта будзе азначаць, што дэмакратычныя сілы ўласна прайграюць бітву Лукашэнкі ў вонкавай палітыцы? Я б не выдаваў гэтую сітуацыю як бітву дэмакратычных сілаў і лукашэнкаўскага рэжыму за Беларусь альбо за свой уплыў на міжнародную палітыку, тому што фактычны кантроль сітуацыі належыць там рэжыму Лукашэнка. Ён заўсёды захоўваў гэтую міжнародна-прававую палітычную суб'ектнасць. У ААН, напрыклад, Беларусь была рэпрэзентавана прадстаўнікамі гэтага рэжыму. І мы мелі такое падвоенае, скажем, прадстаўніцтва Беларусі, дэмакратычнай часткі Беларусі ў выглядзе Святланы Ціхановскай і яе каманды, і адпаведна і беларускага палітычнага рэжыму. То бок і трэба проста гэтую рэальнасць прызнаваць, як она ёсць і існуе. І таму тут важна думаць пра тое, як у гэтай сітуацыі вырашаць галоўныя задачы, якія сёння стаяць перад Беларусю і беларусамі. І гэта захаванне незалежнасці і суверэнітэту краіны ў гэтых абставінах, змяшэнне пагрозы паглынання там Беларусі Расіяй, гэта вызваленне палітычных вязняў, і пэўныя крокі па лібералізацыі і змяншэнню рэпрэсіўнага ціску у Беларусі. Бо без гэтага, мне падаецца, без такой адлігі нам цяжка думаць пра перспектывы развіцця краіны ўвогуле. Разам з тым, як на гэтую сітуацыю могуць паглядзець самыя беларусы, калі ўсё ж такі гэтыя дыпламаты прыедуць і Лукашэнка з імі пра нешта дамовіцца, адкрыюцца межы, зноўку знікнуць гэтыя чэргі на мяжы, а уласна офіс Святланы Ціхановскай і аб'яднаны пераходны кабінет б'юцца з гэтымі пытаннямі, з гэтымі праблемамі і не могуць іх развязаць. Беларусы паглядзяць, што сапраўдны кіраўнік дзяржавы, які развязаў праблемы з яе развязам. Ці не будзе гэта так выглядаць, на ваш погляд? Я думаю, што гэта хутчэй, калі дэмакратычныя сілы Беларусі паспрыяюць таму, пра што вы кажаце, калі гэта будзе ў тым ліку і палітыка беларускіх сённяшніх рэжымных чыноўнікаў па зняццю гэтых абмежаванняў. Мне падаецца, гэта будзе да лепшага і для беларусаў, і для дэмакратычных сілаў, і для краіны увогуле. Бо гэта на карысць змяншэння ізаляцыі беларускага народу як такога. Канешне, мы маем тут сітуацыю з рэжымам, гэта магчыма дасць яму там большую прывабнасць у вачах беларусаў, але калі мы паглядзім на зноў-такі палітычную рэальнасць, то гэтыя 4 гады мы бачым рост легітымнасці у сэнсе прызнання па пытаннях грамадскай думкі. Мы бачым, што людзі больш і больш давяраюць гэтаму рэжыму і ўсё менш і менш давяраюць дэмакратычным сілам. Чаму? Таму што у тым ліку яны бачаць гэтую сітуацыю таго, што ад рэжыма штосьці залежыць, ад дэмакратычных сілаў не залежыць нічога. Але таксама з-за ўздзеяння прапаганды. Не толькі трэба тлумачыць усё прапагандай. Тут людзі там самі маюць там свае разуменні, там значная частка з іх там чытае там незалежныя медыа, глядзіць Белсат, і тое, што яна бачыць, дае ім адчуванне таго, што ўсё ж такі трэба штосьці змяняць там у гэтай сітуацыі, і давер да дэмакратычнай сілы проста аб'ектыўна змяншаецца.
Вось. Ну, увогуле, там, тэарэтычныя даследаванні кажуць, што там, звычайна, там, дэмакратычныя сілы у выгнанні, яны па аб'ектыўных там прычынах яны выжываюць там да 5 гадоў у выгнанні, а потым як бы яны ні на што не ўплываюць. І мы тут вельмі блізкія да мяжы выжывальнасці тых дэмакратычных сілаў за мяжой. То бок тут як бы не трэба думаць, што это так лёгка і толькі з-за таго, што дэмакратычныя сілы памыляюцца ў сваёй палітыкі, яны знаходзяцца ў такім трэндзе. Вось, але гэта ну, не ёсць апраўданнем таго, што нам не трэба сёння змяншаць ізаляцыю Беларусі і пашыраць мажлівасці там Беларусі ў ўзаемадзеяннях кантактаў з Захадам. І тут трэба казаць пра людзей, пра мажлівасць падарожжаў, пра кантакты бізнеса, культуры, таксама кантакты там магчымыя там у сферы адукацыйных мажлівасцяў людзей, там, ну, і так далей. Я думаю, гэта просто крытычна важна для стратэгічнага развіцця краін. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Дзякуй вам таксама. Владимир Путин прыбыў у Манголію з афіцыйным візітам. Расійскі прэзідэнт правёў перамовы з прэзідэнтам і прэм'ерам гэтай краіны, а таксама са спікерам парламенту. Але паводле закону гэтага не павінна было адбыцца. Путін мусіў быць арыштаваны. Чаму так не сталася, ведаюць мае калегі. Замест арышту ганаровая варта, замест турэмнай камеры чырвоная дарожка. Владимир Путин прыбыў у Манголію з афіцыйным візітам. Гэта першая паездка расійскага дыктатара ў краіну, якая падпісала рымскі статут і мусіла выканаць рашэнне міжнароднага крымінальнага суда, а менавіта арыштаваць таго, хто называе сябе прэзідэнтам Расіі. Монголия не арестовала Путина, потому что Монголия последовательно старается не демонстрировать никакого неприятия в отношении России, и это тянется достаточно давно. То есть в 2014-м они воздержались от осуждения аннексии Крыма в ООН, в марте 2002 года они не осудили вторжение российских войск на территорию Украины, и позже Монголия даже принимала участие в каких-то учениях с российскими войсками. Так что то, что сейчас Путина не арестовали, это скорее просто нормальное продолжение того, как развивались эти отношения до последнего времени. Путін прыляцеў ва Улан-Батар увечары 2 верасня. Ягоны візіт у Манголію выклікаў бурную рэакцыю ў міжнароднай супольнасці, асабліва ў Кіеве. Невыкананне ўрада Манголіі абавязковага ордеру МКС на арышт Пуціна ёсць цяжкім ударам па міжнародным крымінальным судзе і міжнароднай сістэмы крымінальнага права. Манголія дазволіла абвінавачанаму злачынцу пазбегчы правасуддзя, тым самым падзяліўшы адказнасць за ягоныя ваенныя злачынствы. Летась 17 сакавіка міжнародны суд у Гаазе выдаў ордар на арышт Владимира Путіна і ўпаўнаважанай у правах дзіцяці ў Расіі Марыі Львовай-Бяловай. Іх абвінавачваюць у ваенных злачынствах ва Украіне, а менавіта ў незаконнай дэпартацыі украінскіх дзяцей у Расію. Пазней у спіс падазраваных таксама трапілі высокапастаўленыя расійскія вайскоўцы. Руслан Ігнатович, Константин Корней, Белсат. З намі на сувязі Сергей Голубок, адвакат-міжнароднік. Спадар Сергей, вітаю вас. Добрый день. Хто ў дадзеным выпадку мусіў выканаць прадпісанне рымскага статуту? То бок, хто мусіў арыштаваць Пуціна ў Манголіі? Гэта прадпісанне прэзідэнта краіны, прэм'ера, альбо гэта робіць праваахоўная сістэма? То бок, як на практыцы гэта выглядае? Это зависит от национального законодательства Монголии. Обычно эти решения принимают суды. И все государства-участники Римского статута должны создать в своем национальном законодательстве механизм исполнения решений Международного уголовного суда, в том числе ордеров на арест. У них нет никакого усмотрения. Они, как только удостоверятся в том, что на их территории находится человек, разыскиваемый Международным уголовным судом, должны в предусмотренном своим законодательством порядке, обычно судебном, передать это лицо в Гаагу. Ну, у дадзеным выпадку мы бачым, што Манголія не пайшла на такі крок. На ваш погляд, ці гэта палітычнае рашэнне, ці ёсць нейкія юрыдычныя улоўкі, каб можна было пазбегнуць прадпісання рымскага статуту? Нет, Римский статут достаточно однозначен. У государства-участника нет никакой дискреции. Оно должно лицо, разыскиваемое судом, направить в Гаагу. Это свидетельствует о нарушении Монголии своих международно-правовых обязательств, о нарушении обязанностей Монголии по Римскому статуту. Што гэта азначае? Якія могуць быць наступствы для Манголіі ў гэтым выпадку?
Я не думаю, что здесь есть какие-то серьезные возможности для действий против Монголии. Подобные события происходили в прошлом. Президент Судана Амар аль-Башир, который разыскивался Международным уголовным судом, посещал государства-участники Римского статута в Азии, в Африке. И суд просто после этого ограничивался решениями, подтверждающими факт нарушения соответствующим государствам своих обязательств по Римскому статуту. И это решение направлялось в Ассамблею государств-участников Международного уголовного суда, высший орган суда, для информации, для принятия к сведению. Никаких конкретных последствий ни для кого не последовало. Гэта значыць, што у прынцыпе іншыя краіны, якія падпісалі рымскі статут, могуць таксама уласна не выконваць ягоныя прадпісанні, і калі Путін прыедзе ў гэтыя краіны, таксама могуць яго не арыштоўваць, і ніякіх наступстваў для іх не будзе. Международно-правовые обязательства государствами принимаются добровольно. Государства, ратифицировавшие Римский статут 124, скоро их станет 125, взяли на себя обязательства, прямо предусмотренные в Римском статуте, по выполнению решений Международного уголовного суда. Часто эти решения исполняются. Большое количество людей в прошлом были арестованы на основании этих ордеров и переданы суду. Кто-то из них был осужден, кто-то оправдан, некоторые судебные процессы в Гааге продолжаются. От суда здесь не стоит ожидать каких-то действий, потому что у суда нет полиции, у суда нет собственных органов обеспечения исполнения его решений. Он полностью зависит от сотрудничества государств-участников. Я думаю, что здесь нужно ждать реакции прежде всего со стороны других государств-участников. Польши, например, других европейских стран в отношении вот этого факта нарушения со стороны Монголии ее юридических обязательств. Конечно, никому не нужно, чтобы в суде состояли государства, не выполняющие его решений. Ці гэта значыць, што ў прынцыпе гэты рымскі статут губляе нейкую абсалютна законную сілу на міжнародным прававым полі, ці ўсё ж такі гэта проста статут, які можа трактавацца кожнымі краінамі по-рознаму і ў дачыненні розных асобаў таксама по-рознаму? Это международный договор. Он не может в одностороннем порядке толковаться разными государствами по-своему. Толковать его уполномочен суд, созданный на его основе. Как я уже говорил, суд, скорее всего, примет решение, он уполномочен на это статутом, констатирующее нарушение со стороны Монголии и ее обязательств. То есть в этом смысле не может быть разных толкований. Монголия нарушила обязательства по Римскому статуту, и суд это подтвердит. Другой вопрос – это последствия. И это вопрос к государственным участникам. Как они видят дальнейшее функционирование суда. Потому что, конечно, естественно, ордер на арест Путина – это самый важный из ордеров на арест, который этот суд выдал за всю его историю. И его явное неисполнение государственным участникам ставит под угрозу всю архитектуру, всю систему, венцом которой является Международный уголовный суд. И европейские государства в первую очередь должны как-то на это отреагировать. Дякую вялікі вам за гэтую размову. Спасибо. 34% беларусаў падтрымліваюць збліжэнне з Расіяй. Аднак яны не складаюць большасці ў грамадстве, хоць іх колькасць амаль у 2,5 разы перавышае колькасць прыхільнікаў еўраінтэграцыі, за якую выступае 13%. Пра гэта сведчыць новае даследаванне Chatham House. Яно показало, что белорусское громадство поделенное на 3 группы – прорасійскую, нейтральную и прозаходнюю. Значная частка респондентов, 35%, не вызначилася з адказам, што можа сведчыць аб нявызначанасці або страху. Даследаванне таксама высветліла, што нізкае падтрыманне еўраінтэграцыі звязанае з напружанымі стасункамі захаду з рэжымам Лукашэнкі і закрытасцю захаду для звычайных беларусаў. Новае даследаванне нам пракаментаваў дырэктар беларускай ініцыятывы Chatham House Рыгор Астапеня. Па-першае, беларусы маюць досыць абмежаваныя асабістыя кантакты з захадам, то бок мала ездзілі ў краіны захаду, як бы ў краіны Еўрапейскага саюза лишь толькі кожны 5 цягам апошніх 5 гадоў. Другая важная выснова, потому что мы бачим, это то, что люди, которые имеют особистые контакты с Западом, имеют там знакомых, ездили туда, имеют визы и так далее, но по сути эти люди становятся досить прозаходними в своих каштоўнасцях, у своих поглядах. Отповедно, калі б можно было увидеть, что у белорусов было больше интерперсональных паміж особистых стасунков с Западом, как они часцей туда ездили, то, пэўна, белорусы были бы больше прозаходнее.
Латвія працягвае будаваць лінію абароны на мяжы з Беларусю і Расіяй. Акрамя знакамітых зубоў цмока, яна таксама ўключае падземныя бункеры і сховішчы для мінаў. Умацаванне латышскай мяжы таксама служыць і іншай мэце – барацьбе з нелегальнай міграцыяй. Як ідзе гэтае будаўніцтва, ў матэрыяле без каментара. Таким быў інфармацыйны вечар разам з Белсат-Зум. Дзякую за ўвагу, заклікаю падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі, там інфармацыі яшчэ больш. На гэтым развітваюся і зычу спадарству добрага вечара.